Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, выбачаюся за невялічкую затрымку, тэхнічныя нюансы. Ўсё ж таки сёння у сваёй аналітычнай рэгулярнай праграме на Еўрарадыё спадар Валер Кавалеўскі знаходіцца не па нашай звычцы ўжо і завядзёнцы у студыі Еўрарадыё, а ўсё ж таки далёка праз акіян у ЗША, што мы зараз і абмяркуем. Такім чынам, гэта было такое вот выбачэнне за затрымку. Тым не менш, рады вітаць дырэктара агентства еўраатлантычнае супрацоўніцтва Валерыя Кавалеўская. Добрый день, спадар Валеры. Добрый день, спадар Зміцер. Ну, калі я ўжо, можна сказаць, папаліў вас ад самага пачатку, сказаўшы, дзе вы фактычна знаходзіцеся, можа вы тады і патлумачыце, з якой нагоды, з якой місіяй вы знаходзіцеся ў ЗША. Ну, гэта першы мой фактычна выезд у новай якасці, у новым статусе і сустрэчы тут у Вашынгтоне з прадстаўнікамі амерыканскага ўраду. Ужо прайшоў цэлы шэраг сустрэч і ў дзяржаўным дэпартаменце, і ў Белым доме, у Радзе нацыянальнай бяспекі была сустрэча, было некалькі сустрэч з прадстаўнікамі Кангрэса Злучаных Штатаў, на сенацкім баку сёння будзе сустрэча з палатай прадстаўнікоў. Будуць таксама некалькі дыскусій, арганізаваных у аналітычнай супольнасцю. Таксама для нас магчымасць данесці інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі да найбольш шырокага кола экспертаў, спецыялістаў у Вашынгтоне. Задачы для нас застаюцца прыкладна такімі самымі, як і раней. І на вялікі жаль, мы тут бачым адсутнасць такого рэальнага прагрэсу. Першы, гэта тое, што можна зрабіць дзеля таго, каб абараніць незалежнасць Беларусі ад гэтай такой даволі агрэсіўнай тактыкі і стратэгіі Расіі па паглынанню нашай краіны. Гэта гаворыцца і пра цэлыя сектары кіравання нашай краінай, ад абароны да знешняй палітыкі, да эканомікі, але таксама мы тут гаворым і пра адукацыю і пра ідэалогію, тое, што паступова разбураецца вось гэтыя фундаментальныя рэчы, якія робяць Беларусь нацыянальнай дзяржавай. Таксама важна абмяркоўваць пытанне палітычных зняволеных, што можна рабіць дзеля гэта. Все ж таки Злучаныя Штаты рэальны лідар ва ўсім свеце у пытаннях вызвалення палітычных зняволеных. Яны удзельнічаюць у самых розных, у самых складаных сітуацыях, і яны дасягаюць поспехаў. Таму таксама той партнёр, які насамрэч вельмі блізка да нас увесь гэты час, але гэты абмен расійска-амерыканскі, ён паказаў, што можна дасягаць выніку, і нават у самых складаных умовах, самымі складанымі, так бы мовіць, партнёрамі з таго боку. Для нас гэта таксама прыклад таго, што гэта выніку можна дасягаць. Таму тут з падвоенымі намаганнямі, з энергіяй я бяруся за гэтую працу тут у Вашынгтоне. Адразу пасля я еду ў Нью-Йорк для удзелу ў мерапрыемствах на палях тыдня высокага ўзроўню сесіі Генеральнай асамблеі ААН. Будуць сустрэчы таксама па пытаннях, якія тычацца нашай незалежнасці, знешняй палітыкі іншых дзяржаў да Беларусі, але ўсё ж такі цэнтральнай тэмай будзе менавіта пытанне о палітычных зняволеных. Ну, на полях Генасамблеі, это я уже удакладняю просто, але гэта азначае, што вы будете, ну так бы мовіць, не ў складзе дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сілаў. Ну, я таксама ў пэўным сэнсе адношу сябе да дэмакратычных сілаў, можа не да палітычных. Добра, я не так сказаў. Ужо добра, калі вы так прыдзіраецеся, тады я буду ў лоб гаварыць. То есть не ў складзе той дэлегацыі, якую узначальвае Святлана Ціханаўская. Не, я не ў складзе гэтай дэлегацыі, сапраўды гэта так. Ну, але тут адзначу, што і дэлегацыя Святланы Ціханаўскай таксама удзельнічае ў гэтай працы на палях сесіі Генеральнай асамблеі. Таму што мы у працы Генасамблеі удзельнічаюць толькі прадстаўнікі нацыянальных урадаў. Тут ёсць пэўнае абмежаванне, але таксама вельмі важна быць карэктнымі ў тых фармулёўках, якія пішуцца у камунікацыях пра такія паездкі, што ўсё ж такі гэта праца менавіта на палях. Добрый каментар ад Вожыка Патрыёта. Агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва не ў чаце, а Лукашук і Кавалеўскі ўжо пачалі. Непарадак. Далучаюся. Вот, дарэчы, што за непарадак? Дзе каментары ад агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва? Альбо шэф паехаў і ўсё, і ўжо тут как бы і падшэфныя расслабіліся, не працуюць. Спадар Валер, ўсё ж таки, я так разумею, вы ў Вашынгтон
у гэтыя ўсе структуры, пра якія вы ад самага пачатку пералічылі, дзе вы зараз мелі, маеце, будете мець яшчэ сустрэчы, ездзілі і у статусе прадстаўніка кабінета. І тады гэта былі, ну, такія, скажем так, на палітычныя сустрэчы больш, ну, умоўна кажучы, бо вы ўсё ж таки ехалі як палітык. Зараз вы едете як эксперт больш. Адрозніваюцца ўсё ж таки размовы, узровень размоваў, тыя людзі, з якія з вами сустракаюцца, то есть ужо іншая, уже не палітыкі, а больш ужо экспертная супольнасць. Вот у чым адрозненне? То есть я это для того, что ці ёсць у вас зараз новыя магчымасці, новыя дзверы, новыя формы падачы, каб данесці беларускую думку, беларускія патрэбы у калідоры вашынгтонскія. Сапраўды, адной з маіх мэтаў было тут пратэставаць сябе самога у новым гэтым статусе, якім чынам будуць адбывацца такія сустрэчы, які будзе ўзровень сустрэч, дзе мяне гатовыя сустракаць, хто гатовы са мной абмяркоўваць гэтае пытанне. І тут я магу адзначыць, што у гэтым сэнсе практычна нічога не змянілася. Ёсць высокая зацікаўленасць у такой супрацы не проста ў размове, а ў тым, каб шукаць нейкія практычныя рашэнні і сумесна ці скаардынавана іх выконваць. Узровень сустрэч таксама досыць высокі. Мы кажам тут, скажам, вышэй за сярэдні ўзровень кіраўніцтва дзяржаўнага дэпартамента, напрыклад. Ёсць і магчымасці былі сустрэцца ў Радзе нацыянальнай бяспекі, таксама гэта той узровень, які звычайна быў даступны для мяне, калі я быў яшчэ ў кабінеце. Напрыклад, учора у нас была такая зборная сустрэча ў дзярждэпартаменце, не першая і не апошняя, дарэчы, такіх сустрэч прыкладна 6 павінна адбыцца толькі ў самым дзяржаўным дэпартаменце, але на сустрэчу, якую прыйшло вельмі шмат прадстаўнікоў, там больш за 10 чалавек было ад розных дэпартаментаў, ад розных бюро. Гэта і там, напрыклад, і пытанні правоў чалавека, і пытанні палітычных адносінаў, і санкцыйнага ціску, і пытанні супрацы в ОБСЕ, і ОАН, і па лініі НАТО. І просто паказвае, наколькі шырокі парадак дня на сённяшні дзень паміж дэмакратычнай Беларусю і Злучанымі Штатамі, у прыватнасці, як такого наша аднаго з лідараў у падтрымцы дэмакратычных памкненняў Беларусі. І дыскусія вельмі практычная. Людзям цікава ведаць не толькі тое, чым займаемся мы, але якім чынам мы можам супрацоўнічаць па гэтых праблемах. Я ўсё ж таки удакладню, гэта вы як сапраўдны палітык ці эксперт ці дыпламат кажаце, добра, там узровень, цікавасць і гэтак далей, такія словы, але насамрэч я неаднаразова чую і пра палітыкаў заходніх увогуле і пра ЗША тым больш, што Беларусь, беларускае пытанне і ў лепшыя часы ім было, ну скажем так, не асабліва цікавае, а зараз, паколькі і 20-й год ужо далёка, а ў іх свае выбары, свае праблемы, свае тэмы, то ўвогуле Беларусь тая нават не на 10-м месцы, а яшчэ далей. Ці сапраўды гэта так і ці адчуваецца это падчас сустрэч? Сапраўды такое можа быць адчуванне, бо тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца Злучаныя Штаты на знешнепалітычнай арэне, яны досыць складаныя. Але гэта не абавязкова азначае, што мы з гэтым павінны пагаджацца. Наадварот, мы з гэтым павінны змагацца, мы павінны выпраўляць гэтую сітуацыю. Тое, што я учора таксама казаў на сустрэчы з амерыканскімі дыпламатамі, задача падняць месца Беларусі ў міжнародным парадку дня. Але гэта не з'яўляецца самамэтай, таму што за гэтым месцам, за гэтым падвышэннем павінны ісці нейкія практычныя захады дзеля таго, каб дапамагчы нам выконваць нашыя задачы. Але тут таксама я звярну ўвагу на адзін цікавы момант, што фактычна мы прыязджаем у Вашынгтон, калі Кангрэс заканчвае сваю працу і сыходзіць на вакацыі, перадвыбарныя вакацыі. Тобто яны збяруцца ўжо толькі пасля выбараў прэзідэнцкіх. Мы тут прыязджаем менавіта ў той момант, калі ёсць магчымасць працаваць з рознымі партыямі, з рэспубліканцамі, дэмакратамі і даводзіць ім сваю павестку ў той момант, калі фармуюцца нейкія знешнепалітычныя падыходы перадвыбарчых камандаў. І сапраўды вельмі такі напружаны момант у жыцці Вашынгтона, дзе палярызацыя, электрыфікацыя, яна становіцца ўжо вельмі такой, вельмі высокай, і той самы момант, калі ўсё ж такі нагадваць пра тое, што Беларусь заслугоўвае ўвагі і заслугоўвае намаганняў з боку
Злучаных Штатаў. Таму мы не павінны пагаджацца з тым, што нашае месца можа быць як бы падаць у гэтым парадку дня, у гэтым рэйтынгу. Наадварот, наша прысутнасць тут, наша супраца, нашыя размовы, нагадванне пра тое, якую ролю Беларусь можа адыгрываць, станоўчую ролю можа адыгрываць у архітэктуры рэгіянальнай бяспекі і якую адмоўную ролю яна адыгрывае сёння. Менавіта таму, што яна ў свой час не атрымала той увагі і тых дзеянняў з боку міжнароднай супольнасці. Дарэчы, такое я б нават сказаў канцэптуальнае пытанне ад гледача пад нікам Браніслав Ткаченко. Валерый, растлумачце, у чым розніца? Палова свету дзьме пад дудку ЗША, палова свету пад дудку Китая і России. Ці можна ў такіх умовах казаць пра незалежную Беларусь? Пад любога, акрамя России, такі план? Ну, я, па-перша, не пагаджуся з такім першапачатковым пасылам, што вось гэтыя два цэнтры сілы, яны нібыта задаюць тон, і яны вызначаюць палітыку, ці прымушаюць краіны кіравацца гэтымі інтарэсамі ў Вашынгтоне ці ў Пекіне, Маскве. Сітуацыя значна больш складана. Я б тут не хацеў траціць час на гэтыя развагі, на гэтыя лекцыі. Тут будзе шмат меркаванняў, і не абавязкова, што маё меркаванне будзе абсолютна правільным. Ну, але тым не менш, Беларусь, безумоўна, можа быць незалежнай, то бок мець магчымасць прымаць свае самастойныя рашэнні як суверэнная краіна. Разам з тым, калі мы хочам забяспечыць свае нацыянальныя інтарэсы, то бок захаваць сябе як краіну, як грамадства, як дзяржаву, як нацыю, нам трэба думаць пра тое, што нам трэба рабіць там у адносінах са сваімі суседзямі, напрыклад. У нас іх 5, на сённяшні дзень 4 з іх гэта еўрапейскія краіны. І калі мы хочам забяспечыць сваю незалежнасць і суверэнітэт, то нам трэба усталёўваць саюзніцкія адносіны менавіта з еўрапейскімі краінамі, бо Расія заўсёды будзе глядзець на нас як на свой наступны абед. Ніколі яна не будзе прызнаваць нас як незалежнай суверэннай краінай. Ніколі, я кажу, менавіта пры сённяшніх абставінах, пры сённяшнім кіраўніцтве Расіі. І гэта таксама трэба будзе мяняць у будучым, мяняць гэтую Расію, як яна глядзіць на нас. Але тым не менш, незалежнасць можна забяспечваць, можна захоўваць, можна прымаць свае ўласныя рашэнні, але безумоўна, што мы павінны кансалідавацца, трэба групіравацца з іншымі краінамі, з якімі мы падзяляем каштоўнасці, з якімі мы падзяляем сваё бачанне будучага, такім, якім чынам можа выглядаць грамадства ці нейкі эканамічны, фінансавы, сацыяльны ўклад. Менавіта на гэтых грунтах мы і аб'ядноўваемся з іншымі краінамі. На сённяшні дзень гэта ў Беларусі не існуе. На сённяшні дзень ёсць поўнае падпарадкаванне інтарэсам Крамля, і гэта насамрэч ідзе на шкоду нацыянальным інтарэсам нашай краіны. Дарэчы, Валерый, добра, што вы зараз знаходзіцеся ў Вашынгтоне і сустракаецеся з палітыкамі амерыканскімі. Зараз вы мне сапраўды інсайдерскую інфармацыю з першых, так бы мовіць, крыніцаў раскажаце. Ну, зараз слухалі мы выступы Лукашэнкі, а потым некага там з ягоных генералаў, якія расказвалі нам, што яны дакладна ведаюць. У іх ужо ёсць карты, на якіх бачна, як НАТО, ЗША рыхтуюць планы нападу на Беларусь. Сапраўды так, калі чакаць? Дата ёсць, ужо вядома? Менавіта гэтыя планы мы не абмяркоўвалі. Это тыя пытанні, якія часам варта лепш не задаваць. Ну, але тым не менш, мы разумеем, што НАТО ніколі не мела такіх планаў і месц не будзе. Агрэсіўнага нападу на Беларусь у сённяшнім яго выглядзе ці у будучым. Думаю, што все гэта зноў жа прапагандысцкія такія закіды стварыць уяўную некую пагрозу. Нібыта нам, беларусам, пагражаюць з усіх бакоў, акрамя Расіі, канешне, і такім чынам прымусіць людзей кансалідавацца вакол фігуры Лукашенка. Але адметна таксама, што менавіта Лукашенка адцягвае увагу ад таго боку, адкуль ідзе насамрэч рэальная пагроза, штодзённая пагроза, гэта менавіта Расія. Але вось менавіта пра Маскву, пра Крэмль Лукашенка не рашаецца гаварыць настолькі адкрыта і не называе гэта як рэальная пагроза, хаця мы разумеем, што краіны захаду зацікаўлены менавіта ў дэмакратычнай, незалежнай, суверэннай Беларусі.
Так, ёсць пытанне цікавае, але давайте пакуль па ЗША пройдземся. Вы сказали про візіт, поездку ў Нью-Йорк на поля Генассамблеі ААН. Чаго вы чакаеце от ад гэтага фармата, ад гэтага ўдзелу? Ці варта спадзявацца і на што? Да, самая галоўная задача, калі суммировать усе намаганні, што я хацеў бы бачыць як вынікам сваёй працы, гэта змена ў знешняй палітыцы Злучаных Штатаў ці іншых дэмакратычных краінаў датычна Беларусі. Каб нас успрымалі як суверэнную краіну, як незалежную краіну, дзе суверэнітэт прыналежыць беларускаму народу, а не Лукашенку, які захапіў уладу, які на сённяшні дзень застаецца ў гэтай уладзе незаконна. Каб гэтыя краіны не проста прызнавалі расійскую пагрозу, а каб яны прымалі ўжо практычныя дзеянні. І гэта таксама адна з цэнтральных тэмаў. Чаму вы прызнаеце гэтую пагрозу і гэтыя варожыя дзеянні з боку Расіі, але нічога не робіце дзеля таго, каб спыніць гэты працэс? Таму што вы просто ўрэшце рэшт можете страціць Беларусь як незалежную краіну, тады пазбавіцца ад расійскага кантролю будзе значна складаней. То бок пытанне ў тым, як перавесці вось гэтую добрую волю, гэтую салідарнасць з беларускім народам, тое, што з намі падзяляюць нашы каштоўнасці і нашы памкненні да дэмакратыі, свабоды і незалежнасці нашай краіне ў практычныя дзеянні. За 4 гады мы бачылі вельмі шмат вельмі цёплых словаў, вельмі важных дэкларацый, яны адлюстроўваюць вельмі важныя для нас ідэі і замацоўваюць правільныя задачы, але мы не бачылі дастаткова дзеянняў на ўсім гэтым шляху. І нават вось сёння узгадаю, што в Еўрапейскім парламенце прынятая рэзалюцыя па Беларусі па сітуацыі з правамі чалавека. На даны момант не бачыў я яшчэ тэкста, ён яшчэ недаступны, каб паглядзець, якія там пасылы, якія палітыкі прапануюцца краінам Еўрапейскага звязу. Але я нагадаю, што роўна год таму была прынята роўна такая самая рэзалюцыя, якая была вельмі моцнай, вельмі такой мускулістай, дзе былі правільныя ідэі, правільныя задачы пастаўленыя, але насамрэч толькі невялікая частка з іх была рэалізаваная ці самім еўрапейскім звязам, ці краінамі, якія прыналежаць да еўрапейскага звязу. Я тут нагадаю, што у Вашынгтоне са Злучанымі Штатамі у дэмакратычных сіл дзейнічае стратэгічны дыялог, важная платформа, якая пачала працаваць у снежні мінулого года. Такое месца, дзе мы можам абмяркоўваць нашы задачы, нашы памкненні, зноў жа планы і шукаць тыя варыянты рашэнняў, якія дапамогуць нам рухацца далей. У снежні мяркуецца, што будзе наступнае пасяджэнне стратэгічнага дыялогу. І вось такія сустрэчы таксама ў пэўным сэнсе разаграваюць амерыканскіх дыпламатаў, даюць ім неабходную інфармацыю пра тое, што адбываюць, закідваюць новыя ідэі для ўнутранага ўжо абмеркавання, бо мы разумеем, што ёсць сустрэчы са знешнімі гульцамі, як мая арганізацыя, напрыклад, але амерыканцы таксама вельмі шмат надаюць увагі і ва ўнутраных працэсах. То ёсць і міжведамственныя групы, якія абмяркоўваюць сітуацыю ў Беларусі, якім чынам можна паўплываць на гэтую сітуацыю. Вось узгадаў спадар Валерый дэбаты ў еўрапейскім парламенце, якія тычыліся і Беларусі. Рэзалюцыя яшчэ не вядома сапраўды яе зместа, але як пішуць у тэлеграм-канале офіса Ціхановскай, рэзалюцыя прынятая, і цытуюць словы з гэтай нагоды Святланы Ціхановскай. Мы шчыра ўдзячны еўрапейскаму парламенту за прыняццё рэзалюцыі, якая падкрэслівае цяжкае становішча палітвязняў у Беларусі. Гэта ясны сігнал рэжыму Лукашэнкі, што міжнародная супольнасць не заплюшчвае вочы на рэпрэсіі, катаванні і несправядлівыя суды. Асабліва важна, што ў рэзалюцыі ўзгадваюцца імёны тых, хто стаў сімваламі гэтай барацьбы: Алесь Беляцкі, Ігар Лосік, Марыя Калеснікава і многія іншыя. Усе яны павінны быць неадкладна вызваленыя, а рэпрэсіі спыненыя. Міжнародная супольнасць сапраўды не заплюшчвае вочы на рэпрэсіі, катаванні, і гэта сапраўды ясны сігнал рэжыму Лукашэнкі. Я абсолютно згодны з тым, што не заплюшчвае вочы, бачаць, ведаюць, але гэта не тое самае, што нешта рабіць.
ў гэтым накірунку. І тут я адзначу, што гэта, як бы нам не здавалася, што гэта вельмі высакародная задача вызвалення палітычных зняволеных і што ўсе павінны нас разумець і падтрымліваць і штосьці рабіць. Насамрэч, гэта наша задача знаходзіць нейкія ідэі, знаходзіць практычныя дзеянні, якія дапамогуць нам дамагчыся вызвалення палітычных зняволеных. То бок самыя заходнія краіны не будуць займацца гэтым пытаннем. Мы можам да іх прыйсці са сваімі ідэямі, мы можам іх прасіць пра падтрымку, мы можам іх прасіць пра нейкія канкрэтныя рэчы, якія трэба зрабіць, але ўсё ж такі ініцыятыва заўсёды павінна сыходзіць ад нас. Что, на ваш погляд, уже калі мы все ж таки так, я планаваў это пытанне пазней закрануць, но але калі выйшлі на яго, что, на ваш погляд, стаіць за вызваленнямі, якія ладзяць рэжым палітвязняў? Гэта сігнал захаду, гэта сігнал унутр, падрыхтоўка да выбараў. Калі гэта сігнал захаду, то ці чуе яго захад і дзе рэакцыя? Пачну з таго, што, канешне, гэта не выпадковасць. Гэта не нейкая просто настрой Лукашэнкі раніцай, дзе ён думае, там, сёння я вызвалю некалькі людзей. Канешне, у гэта ёсць матывы. Канешне, на мой погляд, тут вядзецца найперш пра 25-й год, пра тое, каб ўсё ж такі памяняць гэтае стаўленне да Лукашэнкі з боку міжнароднай супольнасці. Таксама гэта магчымасць унесці пэўны разлад у дэмакратычны рух, бо ёсць шмат пытанняў, ёсць шмат меркаванняў. Мы бачым, што эмоцыі нарастаюць у гэтай размове, у гэтым абмене, часам яны выплёскиваюцца і несуць больш шкоды, чым карысці для абмеркавання. Але тым не менш, канешне, гэта сігнал. Канешне, гэта сігнал, і гэта новы кантэкст, якога раней не было. За 4 гады не было такога, каб Лукашенко пагаджаўся ісці на вызваленне палітычных зняволеных. Мы, магчыма, не хутка даведаемся пра тое, якія канкрэтныя былі триггеры для гэтага, што менавіта стала прычынай для таго, каб вызваляць людзей, ці гэта сустрэча з Гутэрышам, ці гэта нейкія подводкі з боку іншых дзяржаў. На сённяшні дзень такая інфармацыя недаступная, і я не думаю, што яна хутка будзе даступна, і я нават і не думаю, што трэба занадта глыбока пагружацца ў гэта, таму што выяўленне такіх алгарытмаў, іх раскрыццё, яно можа знішчыць гэтыя алгарытмы. А ў нашых інтарэсах на сённяшні дзень, каб людзі працягвалі выходзіць з турмаў. Гэтаксама я не думаю, што трэба хоць камусьці з дэмакратычных сілаў, грамадзянскай супольнасці, палітыкаў спрабаваць патлумачыць тое, што адбываецца сваімі унікальнымі і непаўторнымі дзеяннямі. Гэта я сказаў, гэта я заявіў, гэта я дзесьці заклікаў і перадаў там нейкае паперы ў некае месца. І вось дзякуючы гэтаму, там праз вось такі працяглы час адбылася тое, што адбылася. Я не думаю, што гэта канструктыўная пазіцыя і разумная для палітыкаў паводзіць сябе такім чынам, нацягваць гэтую коўдру увесь час на сябе і тлумачыць все, што адбываецца ў прыродзе, менавіта сваім існаваннем на гэтай зямлі. Трэба быць вельмі акуратнымі ў тым, каб не пашкодзіць гэтаму працэсу. Я думаю, што гэта павінна быць абсалютным прынцыпам для кожнага, хто зацікаўлены ў выхадзе палітычных зняволеных. Не пашкодзіць гэтаму працэсу, што вы маеце на ўвазе? Якія дзеянні і каго? Конечно, я не буду зараз растлумачваць, якія дзеянні і каго, але мы разумеем, што часам неасцярожна сказанае слово, яно можа сапсаваць нейкія перспектывы, можа сапсаваць, разбурыць нейкія працэсы, якія мы сёння назіраем. Мы не до конца разумеем, што адбываецца, чаму адбываецца, хто за гэтым стаіць, якія матывы у Лукашэнкі, але тым не менш працэс ёсць. Таксама трэба адзначыць, што ёсць і ў дэмакратычнай супольнасці пэўная магчымасць уплываць на гэтыя працэсы. Але гэты ўплыў павінен быць канструктыўным, ён не павінен быць разбуральным. Тут не пытанне канфрантацыі на сённяшні дзень, тут пытанне таго, што трэба дамагчыся вызвалення палітычных зняволеных праз такую канструктыўную працу, праз нейкі абмен сігналамі ў тым ліку, як бы яны не падаваліся такімі непростымі складанымі, але тым не менш трэба чытаць вельмі уважліва тое, што адбываецца гэтую сітуацыю, і тыя сігналы інтэрпрэтаваць правільна. Я маю на ўвазе сігналы з боку рэжыма. Дэмакратычныя сілы якім чынам, якімі дзеяннямі могуць спрычыніцца да гэтага працэсу вызвалення палітвязняў, улічваючы ўсе магчымасці і ўплыў, якія ў іх сёння ёсць?
Ну, я думаю, што гатоўнасць да дыялогу як такая, яна павінна заставацца на павесцы. І ад пачатку, ад 20-го года заўсёды гаварылася пра тое, што мы вырашым наш крызіс унутрыпалітычны, унутрыбеларускі менавіта праз дыялог. І таксама улічваючы тое, што, магчыма, будуць нейкія кампрамісы, якія будуць мала прыемныя для нас, але тым не менш, калі мы хочам прыйсці да вырашэння крызісу, да прымірэння унутрыпалітычнага і унутрыграмадскага, то абавязкова трэба ісці на дыялог, на кампрамісы. І думаю, што гэта на сённяшні дзень павінна быць асновай тых дзеянняў, так шукаць магчымасці для такого дыялога, шмат магчымасці для кантакта, але тыя кантакты павінны быць спакойнымі, зразумелымі, канструктыўнымі. Гэта не тое месца і не той час, каб чытаць лекцыі, каб зачытваць прыгаворы рэжыму, расказваць, якія яны кепскія, што тое, што яны робяць, гэта неправільна. Мы все гэта ведаем. Яны гэта таксама ведаюць нашу пазіцыю. Але калі мы хочам дамагацца вызвалення людзей, то трэба размаўляць спакойным тонам. І менавіта разлічваючы на тое, што праз такі спакойны дыялог мы можам дамагчыся нашага выніку. Гэтаксама, як мы бачым, якія камунікацыі ці размовы з людзьмі, якія захапілі закладнікаў, напрыклад. Ніхто не заходзіць і не зачытвае там некую лекцыю пра тое, якія гэтыя людзі кепскія. Не ў гэтым задача на гэты момант камусьці прачысціць мазгі. Задача ў тым, каб вызваліць людзей. І гэта тое, што абсалютна суадносіцца з нашай сітуацыяй. Спадар Валер, я вам яшчэ раз нагадываю, што вы не прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета ўжо, што вы ўжо незалежны эксперт, поэтому давайте ўсё ж таки больш па-экспертскі канкрэтна, потому что вы кажаце, мы там перамовы з некім, з кімсьці, ну давайте акрэслім больш-менш, ну хотя бы так віртуальна, але больш канкрэтна, ну умоўна кажучы, павінна шукаць магчымасцей для перамоваў і размоваў. Хто там? Ціхановская з Лукашэнкам, Франак з Пяткевіч, Латушка з Крутым, ці я не ведаю, хто там, ці той же самы, я не ведаю, Добровольскі з Воскресенскім, вот хто з кім? Ці Пратасевіча сюды, які зараз выходзіць і крычыць, што мы асвабадзілі палітвязняў. Можа быць, ён зараз галоўны па перамовах па палітвязнях? Магчыма, і ён. І калі будзе магчымасць з ім размаўляць пра вызваленне палітвязняў, то я б не адмовіўся ад такой магчымасці. Тое, як вызначаюцца перамоўшчыкі з аднаго і з другого боку, гэта досыць складаны працэс. Тут ёсць і пытанне рэпутацыі, тут ёсць і пытанне таго, што это можа палітычна нашкодзіць аднаму ці другому боку. Таму вельмі часта мы бачым, калі такія кантакты адбываюцца праз проксі, праз тых людзей, якія звязаны, то бок другое, трэцяе кола кантактаў, якія абменьваюцца інфармацыяй менавіта для таго, каб забяспечыць бяспеку і дыскрэтнасць гэтых кантактаў. Бо на першапачатковым этапе заўсёды будзе стаяць пытанне таго, каб гэта было закрытым дыялогам, каб ён не быў нікому вядомы. Бо менавіта ў гэты момант фармуюцца нейкія падыходы, шукаюцца нейкія формы дзеля таго, каб вызваляць людзей. Мы гэта бачым на прыкладзе таго, як працуюць над гэтай праблемай украінцы. Мы ж не ведаем, хто з кім размаўляе, дзе, на якім узроўні, якія людзі ў гэта задзейнічаныя. Тым не менш, мы бачым вынікі гэтай працы. Мы ведаем, якія краіны ім у гэтым дапамагаюць. Але ўсю механіку, усе гэтыя алгарытмы ніхто ніколі раскрываць не будзе, асабліва на этапе, калі яшчэ застаюцца тысячы ці ваеннапалонных, ці палітзняволеных у Беларусі. Таму тут, я думаю, што не той самы момант, каб раскрываць гэту механіку і хто павінен з кім размаўляць. Але таксама разумеем, што для беларускаў, для рэжыму на сённяшні дзень кантакты з палітычнымі структурамі, яны могуць быць больш такімі складанымі, яны могуць быць небяспечнымі ў рэпутацыйным плане, у палітычным плане, бо ёсць пэўнае змаганне за легітымнасць, хто больш легітымны. І калі ёсць нават узгадванне у публічных камунікацыях адной ці іншага боку, то мы кажам пра тое, што ёсць ось такія элементы прызнання таго, што тая ці іншая сіла існуе, і яна можа на штосьці ўплываць. Таму я б не чакаў, што гэта будуць менавіта кантакты на высокім
на самым высокім узроўні палітычных прадстаўнікоў дэмакратычнага руху Беларусі з высокапастаўленымі чыноўнікамі лукашэнкаўскай адміністрацыі. Я не чакаю, што на сённяшні дзень гэта магчыма, але хто ведае. Але зноў жа, калі гэта здарыцца, найхутчэй, што мы пра гэта не даведаемся. Скажите мне, як ваша ацэнка як былога прадстаўніка АПК, як вы ўспрынялі сыход Гарбуновай з пасады, ну вот падобнай вашай? З абсалютным разуменнем. Ну, мне, канешне, было вядома, і Ольга сама паведаміла пра тое, што яшчэ 2 жніўня яна падала гэтае прашэнне аб адстаўцы. Я разумею, якія матывы былі, якія прычыны прывялі да гэтага. Падзяліцеся з намі сваім разуменнем. Пра гэта ўжо сказала Ольга Гарбунова. Я таксама некаторыя рэчы прамаўляў у вас у эфіры. І тут самае галоўнае, што ў пэўны момант разумееш, што ты можаш сваю працу рабіць лепш, больш эфектыўна і прадуктыўна ў іншым месцы. Таму тое, што сышла Ольга Гарбунова, ці што я сышоў, яно не павінна успрымацца занадта драматычна, таму што мы абодва застаемся ў гэтым дэмакратычным руху, мы працягваем рабіць працу, якую мы рабілі раней у кабінеце, але зараз гэта больш такі сфокусаваны, спецыялізаваны фармат, дзе мы займаемся сваёй працай без таго, каб адрывацца на нейкія палітычныя працэсы ўнутры дэмакратычных сіл. Часам яны адбіраюць вельмі шмат сілы і шмат энергіі на тое, што насамрэч на выхадзе дае прыкладна 0. Тут я таксама адзначу, зноў жа, я учора таксама даваў каментар і Белсату на гэтую тэму, што часта можна пачуць каментары ад палітычных прадстаўнікоў, што нібыта гэта вынік стомленасці, што гэта перагаранне. Насамрэч мы не стаміліся. Мы гатовыя працаваць, мы гатовыя дзейнічаць, але ў тых умовах, дзе будзе паважацца меркаванне экспертнае, дзе будуць правільна вызначацца прыярытэты, прымацца рашэнні, калі гэтыя рашэнні будуць урэшце выконвацца. І адсутнасць такіх магчымасцяў, калі те не чуюць проста, яно насамрэч можа прыводзіць да перагарання, але гэтае перагаранне не ад аб'ёмаў працы. Гэтае перагаранне адбываецца ад таго, што цябе не чуюць, што ты не можаш дамагацца дзеянняў, увагі і прыярытызацыі так, як ты лічыш неабходным, пры тым, што ты несеш адказнасць за цэлы кірунак. Таму я з разуменнем ставлюся да кроку Ольгі Гарбуновай. Я думаю, што мне з ёй было вельмі камфортна працаваць у кабінеце. І зараз у нас таксама ёсць пэўнае ўзаемадзеянне па праблематыцы вызвалення палітычных зняволеных, дзе я забяспечваю менавіта дыпламатычны бок гэтай працы, пры тым, што Ольга застаецца ведучай асобай, ведучай сілай па гэтай тэме. Яна вельмі шмат напрацавала, выбудаваныя вельмі добрыя адносіны са шматлікімі партнёрамі, у яе ёсць візія, куды трэба ісці у гэтай тэме, і таму я вельмі рады магчымасці дапамагаць ёй у гэтым працэсе. Атрымліваецца, ну калі там не нагнетаць, то як мінімум камунікацыйны крызіс ёсць унутры вось структуры кабінета і офіса. Тут вельмі шмат слаёў, насамрэч. Тут і пра гэта гаварылі і самыя прадстаўнікі кабінета, што яму не хапае аўтаномнасці, што ёсць такая прышчэпленасць да офіса, ёсць некая размытасць, дзе цяпер ужо не зусім зразумела, дзе заканчваецца ОСТ, дзе пачынаецца кабінет. Пытанне алгарытмаў прыняцця рашэнняў, яно заўсёды было вельмі няпростым і пакідала вельмі шмат прасторы для інтэрпрэтацыі, для таго, каб рашэнні прымаліся без уліку ўсіх меркаванняў. Я б сказаў так. Ну, заўсёды ж, ну, как бы, ўжо не ў пошуках вінаватых, ну, ёсць жа ж нейкая першая прычына. То есть можна сказаць, што вот з-за гэтага фактара, з-за гэтага чалавека, з-за вот гэтай пастаноўкі камунікацыйных нейкіх так фармулёвак усё адбываецца. Гэта цэлы набор пытанняў, якія можна, конечно, аналізаваць. Я думаю, што гэтая задача, яна больш для саміх структураў прааналізаваць. Яны ведаюць свае праблемы, ведаюць і кіраўніцтва, і адміністратыўны штат ведае, якія праблемы ёсць, і ведаюць таксама і варыянты рашэнняў гэтых праблем.
Таму я ўжо тут пакіну ім самім вызначацца з тым, якім чынам пераадольваць такія з'явы і там ці называць іх крызісам ці не. Ну, але, на мой погляд, кабінет захоўвае свой патэнцыял, яго можна далей раскрываць, яго неблага ўспрымаюць на міжнароднай арэне. Это таксама трэба адзначыць, што ёсць зацікаўленасць у тым, каб гэты орган працягваў развівацца, але, конечно, ніхто за нас гэтую справу не зробіць. Я маю на ўвазе, кабінет павінен развівацца ўжо так, як будуць вызначаць самыя прадстаўнікі і кіраўніцтва кабінета. Ну жаль, что вот сёння мы не пачуем ад вас там ці ўвогуле там нейкага канкрэтнага імя таго чалавека, якога можна было б узяць, распяць і вырашыць усе праблемныя пытанні. Ну что ж, ладно, давайте ўсё ж таки прогучалі ад вас такія словы, што ўсё ж Лукашенко хоча дамовіцца з Захадам. Гэта сапраўды так, ён хоча дамовіцца з Захадам, і ці не для гэтага Рыжанкоў едзе у Нью-Йорк, вот каб ўсё ж таки там нешта паспрабаваць дамовіцца? Ну, Лукашенко, в прынцыпе, знаходзіцца ў крайне складаным становішчы. Тое, што з аднаго боку навісае Расія, якая вельмі актыўна павялічвае свой кантроль над нашай краінай, з іншага боку не атрымліваецца ўсё ж таки кампенсаваць тыя страты, якія былі панесены са стратай адносінаў з Захадам. Мы бачым таксама, што пэўныя адносіны ўсё ж таки захоўваюцца, і ёсць нават гандлёвыя абароты з краінамі Захаду, але іх значна менш, чым магло бы быць і чым неабходна для таго, каб беларуская эканоміка развівалася. Лукашенко разумее, што калі будзе працягвацца менавіта гэтая траекторыя, калі Расія паступова паглынае нашу краіну, то ад Беларусі хутка нічога не застанецца. І тут якраз тая самая сітуацыя, калі Лукашенко, і для якога абсалютным прыярытэтам з'яўляецца захаванне асабістай улады, ён разумее, што са стратай Беларусі ён страціць і ўладу. Дзяржава гэта я, это фактычна тая самая сітуацыя, калі, але з дакладнасцю да наадварот. То есть тут это не паказвае, што Лукашенко можа вырашаць усё для дзяржавы, а тое, што са стратай дзяржавы ён можа страціць самога сябе. Таму крайне складаная сітуацыя, і, канешне, напярэдадні выбараў Лукашенко паказвае, што ён ставіцца да гэтай кампаніі вельмі сур'ёзна, што ён не рызыкуе, ён не спрабуе спадзявацца на тое, што ўсё будзе добра, як бы няма пра што хвалявацца. Таму і бачым гэтае накачванне прывод новых кадраў, якія энергічныя, у якіх ёсць пэўная рэпутацыя прафесійная, якія гатовы размаўляць на роўных з замежнымі структурамі. Тое, што Рыжанков выпраўляецца ў Нью-Йорк, гэта, безумоўна, не сюрпрыз, і гэта не кампанія па выбарах прэзідэнта, гэта звычайная функцыя міністра замежных спраў, калі наведваецца вось гэты самы галоўны штогадовы форум дыпламатычны ў Нью-Йорку, і, канешне, у яго будзе свая павестка. Я думаю, што яна будзе найперш скіраваная на тое, каб знізіць вось гэты градус ціску на рэжым Лукашэнкі. Для яго это будзе абсалютным прыярытэтам. Давайте да такого умоўна украінскага пытання, але безумоўна з беларускім кантэкстам. Амбасадар Лукашэнкі у Швейцарыі Александр Ганевич заявіў у інтэрв'ю RTVI, што, маўляў, у международном саммите по урегулированию конфликта во Украине, цитата, «Я практически уверен, что Беларусь будет участвовать в таком саммите в случае участия Российской Федерации». Патлумачьте мне, калі ласка, як дипломат, что означают вот гэтыя словы? Вот давайте, вот я не буду больше ничего говорить, вот просто прокомментуйте вот всю гэтую ситуацию и гэтыя его словы. Да, ну найперш, мне здаецца, што Ганевич тут просто раскрывае абсалютную залежнасць Беларусі ад Расіі ў знешняй палітыцы. Калі там Расіі не будзе, то там не будзе і нас. І гэта вельмі прыкра бачыць у той сітуацыі, калі вядзецца пра выжыванне Беларусі як дзяржавы, пра тое, што мы павінны адстойваць нацыянальныя інтарэсы на такіх перамовах.
Калі ж казаць пра тое, што менавіта Лукашенко павінен удзельнічаць у гэтых перамовах, у гэтым мірным працэсе, то пытанне, каго ён там будзе прадстаўляць. Калі ў яго няма самастойнай пазіцыі, і нават вось са слова Ганевіча выцякае менавіта гэтае. Там, в прынцыпе, можа быць проста Расія. А калі ўжо Расія будзе запрошана, то не трэба траціць кісларод і месца за сталом для прадстаўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі, таму што яны будуць гаварыць тое самае, што будзе гаварыць і прадстаўнік Пуціна. Са свайго боку скажу, што яшчэ ў кабінеце напярэдадні вось гэтага швейцарскага саміта, які адбыўся ў чэрвені, я працаваў над тым, каб дамагчыся таго, каб беларускія дэмакратычныя сілы прысутнічалі на гэтым саміце. Гэта не атрымалася зрабіць у тым сэнсе, як нам бачылася, як павінна было быць у ідэальных умовах, але тым не менш, вось сам гэты працэс і этой камунікацыі з нашымі партнёрамі дазволілі сфармуляваць нацыянальныя інтарэсы, як мы іх бачым у выніку заканчэння вайны, якім чынам яны павінны быць адлюстраваны у выніковых дакументах. І эта пазіцыя была перададзена таксама да прадстаўнікоў тых дзяржаў, якія гатовы ў пэўны момант падтрымаць такую працу для забеспячэння нацыянальных інтарэсаў Беларусі. Гледачы гэтага не бачылі, але вось спадар Валеры бачыў, як я тут амаль засмяяўся, но як сапраўдны дыпламат не падаў віду. Но я просто не мог стрымаць эмоцыі, бо пачытаў один каментар. Я просто не могу яго вам не зачытаць, спадар Валер. Вас просто выкрылі усе ваши планы наперад на бліжэйшыя гады. Валерий очень хитер. Он не просто так не сопоставляет себя с офисом. Думаю, у него есть хитрый план занять место Светланы Георгиевны. Вот так-то. Все? Нет. Да, калі можна, я адрэагую, бо все ж таки сур'ёзны закид на мой адрес. Светлана Ціхановская на сённяшні дзень ёсць і застаецца нумаром 1 у дэмакратычным поле сярод палітыкаў. Няма другого, трэцяга, чацвёртага нумара, просто няма. І немагчыма знайсці кагосьці, хто мог бы замяніць яе на гэтым вось у гэтым статусе, бо мы кажам тут найхутчэй пра статус лідарскі. Лідарства гэта вельмі важна, але таксама лідарства не павінна быць аўтаматычна асацыявацца з нейкім наборам якасці ці здольнасці. Лідары могуць быць рознымі. Таму калі мы бачым, што лідары заўсёды спрабуюць акружаць сябе людзьмі, якія кампетэнтныя, якія энергічныя, у якіх высокая этыка, якія гавораць праўду пра тое, што адбываецца, якія не спрабуюць нейкім чынам змешваць гэтую сітуацыю і рабіць з яе хаос. Таму лідарства гэта важна, але за лідарствам павінна яшчэ ісці вельмі шмат чаго. І ў гэтым сэнсе я думаю, што таксама ёсць патэнцыял для паляпшэння сітуацыі. Пытанне было яшчэ з нагоды затрыманняў, якія былі учора, здае сёння. Паначка піша: сёння ў глыбоком 12 затрыманняў. Кажуць, што да ўсіх з дзяржаўных структур дойдуць. Гэта рэакцыя на тое, што ніхто не ідзе на дыялог? Я думаю, што гэта не зусім звязана з дыялогам ці яго адсутнасцю. Насамрэч, з боку дэмакратычных сілаў ёсць выразныя сігналы пра гатоўнасць на такі дыялог. І это тое, што мы сёння абмяркоўвалі, і гэтая пазіцыя, яна застаецца нязменнай вось ужо 5-й год. Тое, што мы гатовыя да такого дыялогу. Разам з тым, маё такое меркаванне, моя версія, што рэжым не хоча спыняць гэтыя рэпрэсіі, бо ён хацеў бы дамагчыся таго, што ён прымаецца такім, якім ён ёсць краінамі захаду. У пэўным сэнсе я тут, можа, правёў бы паралель з Азербайджанам, дзе таксама сітуацыя з правамі чалавека і дэмакратыі вельмі кепская. Там таксама ёсць палітычныя зняволеныя, пераслед і ёсць катаванні. І тым не менш мы бачым, што Азербайджан застаецца такім досыць нармальным, прымальным партнёрам для замежнікаў, для краінаў захаду у тым ліку. Думаю, што это тая схема, якая вельмі зацікавіла б Лукашенко. Ён хацеў бы быць абсалютным уладаром
гэтай тэрыторыі над гэтымі людзьмі, і пры гэтым ніхто б яму не задаваў пытанні, хто ты, што ты і як ты можаш себе так паводзіць. Але тут праблема Лукашэнкі ў тым, яго трагедыя асабістая, это тое, што Беларусь знаходіцца ў Еўропе. Мы прыналежым да еўрапейскай цывілізацыі, мы падзяляем еўрапейскія каштоўнасці, што мы і бачылі ў 2020 годзе. Людзі гаварылі пра еўрапейскія каштоўнасці, якія нас аб'ядноўваюць з Еўропай. Ніхто не казаў пра тое, што мы хочам паліцэйскай дзяржавы, мы хочам манархіі, мы хочам, каб тут паўсюдна была руская мова. У той 2020 год людзі прадэманстравалі, дзе яны хочуць быць і па якіх каштоўнасцях яны хочуць жыць. І тут у Лукашэнку атрымліваецца такая нескладуха, што не атрымліваецца яму скласці і сваё жаданне быць дыктатарам і тое, каб яго прымалі. Таму што ўсё ж такі суверэнітэт прыналежыць беларускаму народу, а не Лукашэнку. Ну, сапраўды, от як нават калі ён там спадзяецца, як это яны кажуць, перагарнуць старонку, як перагарнуць старонку, калі, ну, раней-то перагортавалі там, таму што палітвязні вызваляліся, новыя не з'яўляліся, рэпрэсій відавочных не было. Зараз гэта ўсё ёсць. Адных вызваляюць, іншых садзяць, рэпрэсіі працягваюцца і гэтак далей. То есть вот про якое перагортванне старонкі можна казаць? Это просто гандаль, як было ў часы ГДР? Ну, сапраўды, ёсць і нават сёння з боку грамадзянскай супольнасці беларускай ёсць такія прапановы, каб пайшлі перамовы паміж краінамі Захадам і Лукашэнкам і рэжымам па ўрэгуляванні унутрыпалітычнага крызісу. Это такі абсурд, які просто, ну, цяжка нават патлумачыць, і мне нават цяжка наўпрост крытыкаваць гэтага чалавека, але гэта тое самае, як прапанаваць краінам Захада заключыць мірнае пагадненне з Расіяй у іх вайне супраць Украіны. Як, в прынцыпе, гэта можа нават з пункту гледжання этыкі выглядаць, што мы, грамадзянская супольнасць, гэтыя прадстаўнікі, асэнсавана аддаюць сваё права прадстаўляць саміх сябе і дамагацца нашых нацыянальных інтарэсаў менавіта як дэмакратычная супольнасць. Мы аддаем гэтае права заходнім краінам і говорим: дамаўляйцеся, бо ў нас ужо няма ніякіх сілаў. Я з гэтым катэгарычна не згодзен. У нас ёсць і сілы, у нас ёсць і патэнцыял, і энергія. І самае галоўнае, што мы ведаем, да чаго мы імкнемся, і праўда на нашым баку. Ну і коротко на завяршэнне. Вожык Патрыёт піша: Лукашенко прыняў Пушыліна і пацвердзіў саўдзел у вывазе дзяцей з Украіны. Ці прыраўняюць цяпер яго да Львовай Беловай? І тут как бы у працяг, да, дарэчы, учора Эйсмонт, прэс-сакратарка Лукашэнкі, давала інтэрв'ю, дзе таксама там вот это там збеглыя носяцца по Еўропе с патрабаваннем там Гаага і гэтак далей. То есть баліць. Але вы казалі такія словы, што зараз вельмі асцярожна трэба быць са словамі, што пэўныя заклікі, пэўныя словы могуць быць не на карысць вось працэсам у адносінах да палітзняволеных і гэтых працэсаў вызвалення. Ці не пра гэта вось вы мелі на ўвазе словы аднаго палітыка, які вось на гэтай тэме вельмі акцэнтуе сваю ўвагу? Я думаю, якраз такі гэта тыя працэсы, якія павінны працягвацца, бо пытанне адказнасці Лукашэнкі ніхто не здымае за тое, што ён зрабіў супраць і дзяржавы, і народа, і грамадства, і людзей, і тое, што вядзецца працэс датычна украінскіх дзяцей. Ён складаны, ён можа прывесці да выніку, можа гэта займе і значна больш часу, і выніку не будзе. Але тым не менш, пытанне адказнасці сапраўды вельмі хвалюе рэжым, таму што за ўвесь гэты час, за ўсе гэты 30 гадоў Лукашенка ніводнага разу не прыцягвалі да адказнасці. І вось гэтая рэпутацыя, тое, што яму ўсё сходзіць з рук на любыя злачынствы, яна фактычна вызначае і стаўленне эліт вакол Лукашэнкі. То есть тых колаў, ці дзяржаўных колаў, ці чыноўніцкіх, эканамічных і гэтак далей, якія глядзяць на яго і думаюць, што гэты чалавек перажыў ужо не адзін крызіс, і новы крызіс ён таксама перажыве, таму застаемся разам з ім. Калі ж ўсё ж такі пабачыць, што ёсць механізмы да прыцягнення да адказнасці, то гэта можа моцна паўплываць на псіхалагічны стан эліт, якія
зразумеюць, што гэта тая гульня, якая ўжо праіграна. І разам з тым, калі вяртацца да вашага пытання, то такія дыялогі, у тым ліку па вызваленні заложнікаў ці вызваленні ваеннапалонных ці вызваленню палітычных зняволеных, яны не абавязкова павінны азначаць, што ўсё спынілася, жыццё спынілася, мы нічого больш не робім, мы нічого не гаворым. Ціск павінен працягвацца, таму што гэты ціск гэта залог таго, што мы все ж таки будем домагацца вызвалення людзей, што з намі будуць размаўляць, бо калі мы прыходзім са сваім інструментарыем і кажам, калі вы не будзеце з намі размаўляць, то будзе горш, і гэты ціск будзе павялічвацца, бо вы просто не пакідаеце нам ніякіх іншых варыянтаў. Я думаю, што умацаванне перагаворных пазіцый это заўсёды добрая ідэя. Ну что ж, нягледзячы на тое, што прадстаўнікі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва так і не прыйшлі да нас у каментары, я раю ўсім подписываться на сацыяльныя сеткі агентства. Заходзьце, глядзіце, чытайце, каментуйте. Ну і не забывайцеся про YouTube канал Еўрарады. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, ну и пишите комментары. И не адыходьте далёка, потому что адразу пасля Валерия Ковалевска у нас у эфиры будет Ольга Гарбунова. Протягнем тему палітвязняў и что могут и мусяць рабіць дэмсілы у гэтай ситуации, як менять свою стратегию. А я развітваюся. Дзякуй, спадар Валерый. Праз тыдзень сустрэнемся. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.